У якую пастку трапіў Лукашенка? Як яго міністр пагражае беларусам, а таксама чым усіх здзівіў вядомы злодзей у законе па мянушцы Медвяжонак Гомельскі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. На вайне ва ўкраіне загінуў мінскі амапавец, які збіваў беларусаў. Імя Александра Лугаўскога можна знайсці ў базах, якія фіксавалі даныя сілавікоў, што адзначыліся падчас падаўлення пратэстаў. Лугаўскі быў міліцыянерам-кіроўцам першай роты 3-го ўзвода амапа мінскага гарвыканкама і меў званне старшыні міліцыі. Каля яго прозвішча пазначана, цытата: «Прымаў актыўны ўдзел у падаўленні мірных акцый пратэсту. За асаблівую жорсткасць і імпэт атрымаў ухвалу ад начальства». Пра абставіны гібелі Лугаўскога інфармацыі няшмат. Вядома толькі, што былы сілавік змагаўся само сабою на баку акупантаў. Ён запісаўся ў нейкую прыватную ваенную кампанію і загінуў роўна за суткі да свайго 31-га дня народзінаў. Лукашэнку заганяюць у тупік, дзе няправільнае рашэнне можа стаць фатальным і для яго, і для ўсёй Беларусі. Але гэты страшны тупік стаў лагічным вынікам усіх яго дзеянняў за апошнія гады. Днямі дзяржаўны сакратар Рады бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч нечакана агучыў сенсацыйныя лічбы. Паводле яго, спробы перасячэння украінскімі дронамі беларускай мяжы фіксуюцца практычна штодня, і толькі за апошні тыдзень іх было ажно 116. У 59 выпадках па іх прымяняліся дзяжурныя сілы, то бок падобна, што гаворка ідзе пра збіццё. Здавалася б, хоць нехта нарэшце адкрыў праўду беларусам. Але ж вось што з гэтай заявай не так. Па-першае, словы Вальфовіча былі адрасаваныя далёка не беларусам. Гэтае шакуючае прызнанне прагучала не ў эфіры БТ, а ў Маскве, на пасяджэнні камітэта сакратароў Рады бяспекі АДКБ. Па-другое, улады Беларусі адмыслова не паведамляюць, чый беспілотнік упаў ці быў збіты на нашай тэрыторыі. І робіцца гэта адмыслова па асабістым рашэнні Лукашэнкі, які нават публічна ў гэтым прызнаўся. І тлумачэнне ў яго было вось такое. Мы договорились по каналам с украинцами, что мы не будем в средствах массовой информации подсвечивать факты залета беспилотников и российских, и украинских на нашу территорию. Почему это происходит? Потому что и те, и другие плохо управляют этими беспилотниками, во-первых, новые для них, а во-вторых, работают системы радиоэлектронной борьбы, которые сбивают с курса беспилотники. И один из них мы нашли аж под Бобруйском, в центре Беларуси. И это были украинские беспилотники, а не российские. Хотя и с другой стороны бывает. Мы договорились. Неяк не верыцца, што Лукашенка кажа адно, а Вальфовіч цяпер раптам вырашыў аслухацца начальства і выкласці ўсю праўду. Ну і па-трэцяе, пра тыя сотні беспілотнікаў Вальфовіч дадаў, цытата: «У некаторых сітуацыях гэта не выпадковыя атакі, а спробы паразіць элементы памежнай інфраструктуры, прыкрываючыся нібыта выпадковымі залётамі». Канец цытаты. І гэта таксама выклікае сумневы, бо калі б украінцы хацелі ўдарыць па Беларусі, то рабілі б гэта даўно, сістэматычна і паспяхова. Карацей, нешта тут не так, і пытанне толькі, ці гэта выпадковая агаворка, проста каб лішні раз усіх папалохаць, ці свядомы ўкід у межах падрыхтоўкі да нейкай сваёй нядобрай актыўнасці. Тым больш, што трывожныя папярэджанні пра выкарыстанне Беларусі для новага нападу гучаць апошнім часам усё часцей і часцей. Справа ў тым, што ў рэальнасці на сённяшні дзень Расія мае праблемы і на фронце, і з падтрымкай вайны народам. Прасоўванне акупацыйнай арміі амаль спынілася, а страты, імаверна, пераўзыходзяць прыток кантрактнікаў. Узровень энтузіязму ўнутры краіны таксама знізіўся, бо насельніцтва стамілася ад працяглай вайны і шматлікіх праблем, якія яна прынесла звычайным людзям. Напрыклад, абмежаванні і адключэнні інтэрнэту, рост цэнаў, не кажучы ўжо пра небяспеку атрымаць прылёт беспілотніка як у цэнтры Масквы, так і на ўскрайку умоўнай Разані. Крамлю цяпер вельмі патрэбны новы фактар, каб пераламіць ход канфлікту. І тут, па вялікім рахунку, існуе два варыянты, прычым абодва яны страшныя і абодва ўключаюць у сябе саўдзел Беларусі. Варыянт першы – гэта эскалацыя на мяжы з НАТО, то бок альбо з Польшчай, альбо з краінамі Балтыі.
Варыянт нумар 2 – гэта новая эскалацыя з Украінай на паўночным кірунку. Прасцей кажучы, паўторны напад праз Беларусь і адкрыццё такім чынам другога фронту. Гэта прымусіць Кіеў адцягнуць сілы і ўвагу ад асноўнай лініі судакранання. Што ў выніку абярэ шалёны дзед у Крамлі, пакуль ніхто не ведае, але менавіта пра другі варыянт апошнім часам настойліва папярэджваюць украінскія вайскоўцы і палітыкі. І тут узнікае пытанне, што ў такім выпадку запатрабуюць ад Беларусі і як будзе дзейнічаць Лукашенка. Здавалася б, няма рацыянальных падстаў, каб рэжым Лукашэнкі уцягнуўся ў вайну, якой Масква безнадзейна завязла. Калі Лукашенка не увязаўся ў яе ў 22-м годзе, калі планавалася ўзяць Кіеў за 3-4 дні, то і цяпер у справу, якая даўно запахла керасінам, ён не палезе таксама. Паўнавартаснага ўдзелу Мінск будзе пазбягаць да апошняга. То бок нашу тэрыторыю расейцам прадаставяць, будуць тут іх карміць і лячыць, але беларускіх салдатаў на вайну адпраўляць не стануць. Але ж тут верагодны і яшчэ адзін паварот. Украінцы даўно замініравалі мяжу з Беларусю, усе дарогі на Кіеў і падрыхтавалі на тым кірунку сур'ёзную лінію абароны. Расіяне гэта таксама ведаюць і разумеюць, і таму, магчыма, могуць прыняць іншае рашэнне, а менавіта пачаць новыя абстрэлы, але ўжо з беларускай тэрыторыі. Тым больш, што літаральна днямі ўжо прагучала цынічная заява пра ўзмацненне ўдараў па Кіеве, і вось тады сітуацыя стане для Беларусі сапраўды небяспечнай. У 22-м годзе украінцы устрымаліся ад удараў у адказ па тэрыторыі нашай краіны, але ж цяпер ад пазіцыі не злаваць Лукашэнку украінцы адмовіліся, і на гэты раз будуць ужо кіравацца выключна ваеннай мэтазгоднасцю. Прадстаўнікі Украіны ўжо некалькі разоў пагражалі, што гэтым разам гатовыя да дзеянняў, і калі пагроза з боку Беларусі стане няўхільнай, то магчымыя нават прэвентыўныя удары, не кажучы ўжо пра удары ў адказ, якія будуць нанесеныя адразу. І тады ўжо многае будзе залежаць ад рэакцыі Лукашэнкі і ад таго, ці задзейнічае ён беларускія ўзброеныя сілы і наколькі маштабна. А пра тое, што Лукашенка пра такі сцэнарый апошнім часам думае і вельмі непакоіцца, ускосна гавораць амаль усе яго апошнія дзеянні і заявы. Гэта пакуль толькі версія. І дай Бог, каб яна ніколі не спраўдзілася, але ж у яе добра кладуцца бясконцыя адпрацоўкі сілавікамі падаўлення пратэстаў. Бо, можа быць, лукашэнкаўцы цяпер рыхтуюцца разганяць не палітычныя пратэсты, а ўжо антываенныя, на выпадак паўнавартаснага ўступлення Беларусі ў гэтую вайну. Ну і фактычна ў працяг тэмы пра трывожную падрыхтоўку і вучэнне беларускай міліцыі. Цяпер міністр унутраных спраў Іван Кубракоў прыехаў на такія вучэнні ў Магілёў і паведаміў, што яго падначаленыя мусяць быць гатовыя да любых сцэнарыяў, у тым ліку да прымянення зброі супраць грамадзян. Должно быть четкое задержание, малейшее противодействие, значит, применяем спецсредства. Если кто-то попытается нанести удар либо увечья гражданам Республики Беларусь, сотрудникам органов внутренних дел и тем сотрудникам, которые участвуют в пресечении массовых беспорядков, должно применяться все, в том числе и огнестрельное оружие. Мы к этому должны быть готовы. Нечаканая бяда ціха забівае беларусаў. Высветлілася, што праз праблемы з каналізацыйнымі люкамі толькі за апошні год і толькі ў адной Віцебскай вобласці загінулі ажно 4 чалавекі. Адпаведны дакумент беларускай пракуратуры змаглі атрымаць былыя сілавікі з Белпол. Дык вось, паводле яго, за 2025 год і першыя месяцы 2026 9 чалавек упалі ў аб'екты каналізацыі, вадаправода і ачышчальныя збудаванні. Прычынай называюць неналежны стан гэтых аб'ектаў. 4 чалавекі загінулі, прычым сярод іх 2 дзяцей і 1 пажылы. Яшчэ 4 атрымалі траўмы. У тым жа дакуменце падкрэсліваецца, што камунальныя службы і водаканал нярэдка проста не сачылі за станам люкаў. Больш за тое, многія арганізацыі нават не вялі ўлік каналізацыйных калодзежаў, якія знаходзяцца ў іх на балансе. Толькі за першыя 3 месяцы 2026 года і толькі на Віцебшчыне паступіла ажно 379 скаргаў на адкрытыя люкі. Пры гэтым пракурорскія праверкі паказалі, што частка скаргаў папросту праігнаравалася. Прагрэс прыйшоў у нечаканую сферу. Аказалася, што цяпер беларускія злодзеі ў законе прымаюць удзел у сходках па відэасувязі.
Пра гэта стала вядома з паведамлення украінскай паліцыі. Паводле іх, проста ў камерах СІЗА часам праходзяць злачынныя сходкі ў фармаце аўдыо і відэаканферэнцый. У іх удзельнічаюць як зняволеныя з розных камер і нават розных турмаў, так і аўтарытэты, якія знаходзяцца на волі. У некаторых такіх сазвонах прымаў удзел беларускі злодзей у законе Александр Мядзведзеў, вядомы па мянушцы Медвяжонак Гомельскі. Ён удзельнічаў самаменей у 14 злачынных сходках, на якіх абмяркоўвалі фарміраванне абшчака. Мядзведзеў – гэта добра знаёмы беларускім сілавікам персанаж. Ён мае 9 судзімасцяў і сядзеў некалькі разоў у розных папраўчых калоніях Беларусі – у Ваўкавыску, Баранавічах, Мазыры, Глыбокім, Віцебску ды Гомелі. У 2012 годзе яго каранавалі на злодзейскай сходцы ў Дубаі. Праўда, мянушку Медвяжонак Гомельскі ён атрымаў яшчэ пасля першых прысудаў. Дзе цяпер знаходзіцца той Мядзведзеў, дакладна невядома. Але ў сакавіку 2024 года начальнік губазіка Андрэй Ананенка у адным з інтэрв'ю паведаміў пра чарговае вызваленне Александра Мядзведзева з турмы і намякнуў, што злодзей пакінуў тэрыторыю Беларусі. Беларускія сілавікі запусцілі чат-бот для даносаў, але першыя вынікі аказаліся нечаканымі, бо інструменты для ананімных скаргаў раптам ударылі па самых адданых адэптах рускага свету. Напрыклад, сумнавядомы актывіст Міхаіл Юспа цяпер стаў частым госцем на міліцэйскіх гутарках. Яго сістэматычна выклікаюць на допыты праз уласныя відэаролікі. Справа ў тым, што Юспа, які працуе навуковым супрацоўнікам Рэспубліканскага інстытута вышэйшай школы, актыўна змагаецца з праявамі беларускасці ў Беларусі. Сфера яго інтарэсаў ахоплівае нават пошук крамолы на этыкетках, вывесках і ў вопратцы мінакоў. Але недоўга ён цешыўся, бо за апошні месяц Юспу выклікалі ў міліцыю ажно тройчы. Прычым нехта нават напісаў на яго заяву з абвінавачаннем у працы на раскол саюзнай дзяржавы, і гэта ў выніку прывяло да размовы ў губазіку. Праўда, пакуль што гэты так званы актывіст, якога абурае беларуская мова ў метро, абышоўся без штрафаў ці арыштаў. Трагедыя адбылася ў Будакашалёўскім раёне на Гомельшчыне. Там ажно 3 чалавек дапіліся да смерці. Спачатку кепска стала мужчыну. Ён звярнуўся да медыкаў, але сканаў у рэанімацыі. Пазней знайшлі целы і яго сабутэльнікаў, мужчыны і жанчыны. Аказалася, што ўсе яны ўжылі этыленгліколь. Гэта сурагат алкаголю, які шырока выкарыстоўваецца пры вытворчасці антыфрызаў, тармазных і іншых тэхнічных вадкасцяў. І нават невялікая яго колькасць можа выклікаць цяжкае атручванне, паражэнне ўнутраных органаў ды прывесці да летальнага сыходу, што і адбылося ў гэтым выпадку. Усё часцей махляры, якія дураць беларусаў, на развітанне яшчэ і глумяцца са сваіх ахвяраў. Цяпер маладую мінчанку, з якой аферысты выцягнулі кругленькую суму, адправілі ў КДБ. Спачатку дзяўчыну пераканалі набраць крэдытаў на 55 000 беларускіх рублёў і аддаць усе грошы кур'еру, што яна пакорліва і зрабіла. А затым ёй загадалі прыйсці на ганак галоўнага будынку камітэта дзяржаўнай бяспекі ў Мінску, пасля чаго махляры выдалілі ўсю перапіску з ёй, і толькі стоючы пад КДБ з пустым тэлефонам і без грошай дзяўчына зразумела, што яе падманулі. Навіна, у якую цяжка паверыць. У Беларусі з'явяцца дамы, дзе не будуць адключаць гарачую ваду для прафілактычных работ. Праўда, пакуль што такое жыллё будуюць толькі ў Мінску, але ў планах іх з'яўлення і па ўсёй краіне. Гаворка ідзе пра новыя электрадамы, якія пабудуюць у наступную пяцігодку. У такіх шматпавярховіках электраэнергію выкарыстоўваюць як для ежы, так і для ацяплення, а жыхары кватэр змогуць самастойна рэгуляваць тэмпературны і вільготны рэжым, а таксама будуць пазбаўленыя праблем з сезонным адключэннем гарачай вады. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.